Колькі зарабляюць мігранты з Беларусі і Украіны ў Польшчы? Ці сапраўды украінскія бежанцы жывуць на сацыяльныя пасобі? Колькі беларусаў ўжо маюць польскія пашпарты? У гэтым выпуску абмяркоўваем даследаванне Нацбанку Польшчы пра мігрантаў з Беларусі і Украіны. Гэта падкаст зроблена ў Польшчы, з вамі зноў Максім і Кірыл. Нацбанк выпусціў два даследаванні пра тое, колькі зарабляюць беларусы і беларускі ў Польшчы і украінцы і украінкі. Што нам трэба ведаць? Галоўныя тэзісы. Першае, мігранты працуюць. І беларусы і украінцы. І беларусы і украінцы. І сярод беларусаў і украінцаў адсотак людзей неактыўных прафесійна меншы, чым сярод палякаў. Мне падаецца, гэта вельмі натуральна і не дзіўна, і я нават сам здзіўлены, што людзі думаюць інакш. Бо як ты ў гэтай Варшаве і, не ведаю, у Кракаве, у Гданьскі пражывеш, калі ты не працуеш? Ёсць такое меркаванне, што, напрыклад, тыя ж украінцы атрымоўваюць проста некую неверагодную сацыяльную дапамогу. Сур'ёзна, я ў сваім жыцці за апошнія пару гадоў чуў столькі фэйкаў ад палякаў, што вось тыя украінцы там сядзяць на пасобіях, усе там десяткі тысяч злотых нібыта атрымоўваюць ні за што. Вось, што украінскія фірмы, калі, дзявальнасць гаспадарча, так, калі нехта іпэшнік з украінцаў, што то яны не плацяць падаткаў увогуле, што пры гэтым пакажыце мне, калі ласка, законы, дзе гэта напісана, нічога такога няма. Давай да лічбаў заробкаў. Ці зарабляюць беларусы і украінцы менш ці больш за палякаў? З таго, што я бачу у гэтых рапартах, у цэлым беларусы зарабляюць крыху лепш. Сярод беларусаў крыху большы адсотак людзей з адукацыяй. Вось. З вышэйшай адукацыяй ці з нейкай профільнай адукацыяй. Вось. Не абавязкова быць магістрам, каб быць добрым спецыялістам у тым, што робіш. Так? Можа быць добры сваршчык, які зарабляе 30 тысяч у месяц, напрыклад. Тут варта звярнуць яшчэ ўвагу на адну рэч. Мігранты з Беларусі, якія жывуць у Польшчы, мігранты з Украіны, яны не падобныя. Ось. Бо сярод мігрантаў з Украіны вельмі вялікі адсотак ваенных бежанцаў. Ваенныя бежанцы — гэта перадусім жанчыны з дзяцьмі. Ось. Вядома, што мужчыны, прынамсі легальна, выехаць з Украіны не могуць. Так? Акрамя там некаторых выпадкаў. Так? Ось. Таму, скажем так, ідзе крыху перакос. Тут яшчэ варта звярнуць на ўвагу тое, што статыстычна жанчыны зарабляюць менш, чым мужчыны. Так? Гэта вядомы факт, з якім змагаюцца розныя жаночыя актывісты, так, там, па жаночых правах. Ось. І таму гэта крыху скажае гэтую статыстыку. Ось. Прыкладна, з таго, што я бачу у рапарце, розніца ў заробках паміж беларусамі і украінцамі каля 15% ў сярэднім. Але ўсё ж такі варта звярнуць увагу, што калі, напрыклад, заробкі беларусаў, яны прыкладна на тым жа самым узроўні, што палякі. То бок гэта абсалютная неправда, што беларусы мыюць сарціры у Польшчы, ці збіраюць трускаўкі, ці падмятаюць вуліцы. Не. Беларускі працаўнік у Польшчы — гэта кваліфікаваны працаўнік перадусім. Варта звярнуць увагу на вельмі вялікі адсотак сярод беларусаў крэатыўнага класу і класу IT. Айцішнікаў адных толькі 13%. Гэта вельмі шмат. Гэта значна больш, чым, напрыклад, сярод палякаў. Вось, то бок сюды прыехалі кваліфікаваныя спецыялісты перадусім, і гэта вялікі скарб для Польшчы. І інвестыцыя, падмурак на развіццё ў наступныя гады. У наступныя нават 10-годдзі, бо Варшава увогуле Польшча становіцца такім хабам, так, куды прыязджаюць добрыя спецыялісты. У выпадку з украінцамі, вось праз тое, што гэта ў вялікай частцы ваенныя бежанцы, сітуацыя крыху іншая, але трагедыі таксама няма. Украінцы адкрываюць свае фірмы, украінцы працуюць у галінах паслуг, будаўніцтва, гандлю, там розных іншых, прамысловасць, канечне. Вось. У сельскай гаспадарцы некалькі адсоткаў. Сярод беларусаў, дарэчы, толькі 1%. Вось, працуе ў сельскай гаспадарцы. Я таксама бачу лічбы, што украінцы ў нейкім годзе там быў бум адкрыцця нейкіх фірмаў, прадпрыемстваў. Беларусы таксама закладаюць шмат фірмаў, то бок прыехалі таксама, или ці не таксама, а проста прадпрыемчывыя людзі. Як гэта?
прадпрымальніцкія Прыехалі прадпрымальніцкія людзі, вось, якія тут не проста сядзяць, вось нічога не робяць, а сапраўды зарабляюць грошы і для сябе, ну і для краіны Польшчы таксама, бо гэта шмат падаткаў. Слухай, ёсць рапарт закладаў убяспечень спалечных, то бок ЗУСу, які быў выданы прыкладна 2 гады таму яшчэ кіраўніцтвам пісоўскім, так? Дзе сцвярджалася, што Польшча патрабуе больш за 1 мільён новых працоўных рук. Гэтая колькасць людзей, якая прыехала, гэта ўсё ж такі пара соцень тысяч, так? Яна, уносіць вельмі сур'ёзны вялікі ўклад у развіццё гэтай краіны і дапамагае вось закрыць гэтую дзіру. Тое самае з украінцамі. Наколькі разумею, гэта і праблема рынка працы, што не хапае людзей, і ўвогуле вось гэтай дэмаграфічнай ямы, якая ў краіне, бо я бачу нейкія лічбы, што калі нічога не зменіцца, то палякаў стане тыпу 2 разы менш там праз некалькі дзесяцігоддзяў. Гэта ў нейкай вельмі далёкай перспектыве. Да, тыпу, калі ўсё пойдзе дрэнна. То бок Польшча сапраўды патрэбныя і беларусы, і украінцы, праз тое, што яны самі тут працуюць і, што тут казаць, нараджаюць дзяцей і прывозяць дзяцей. Вось, дарэчы, на гэта вельмі варта звярнуць увагу. У рапарце таксама ёсць падзел па ўзроставым групам. Так? Сярод украінцаў, крыху больш людзей сталого ўзросту, бо, вядома, таксама забіраюць сваіх бабушак, дзедушак сюды у Польшчу, напрыклад, калі ўцякаюць ад вайны. Сярод беларусаў сітуацыя крыху іншая, адсотак людзей 60+ мізэрны. Ён вельмі малы. Большасць людзей гэта людзі маладога і сярэдняга ўзросту, ось, да 50 гадоў. Ось пасля 50 адразу значна ідзе спадак, а пасля 60 увогуле там да мінімума. Так, то бок гэта людзі, ось менавіта ў гэтым перыядзе свайго жыцця, калі закладаюць сем'і, калі нараджаюць дзяцей і шмат зарабляюць. І намагаюцца шмат зарабляць. Што з валоданнем мовы? Бо падаецца, па меншай меры у мяне было такое адчуванне, што некалі можна гуляць па цэнтру Варшавы і ўвогуле не чуць польскай мовы. Такое адчуванне часам ёсць. Так, я нават некалькі месяцаў таму сустракаўся ў Варшаве са сваёй добрай сяброўкай, якая жыве ў заходняй Еўропе. Вось, яна не была ў Варшаве некалькі гадоў, і мы з ёй ішлі па цэнтру Варшавы, яна сказала: «Божа, ці я яшчэ ў Польшчы». Ёсць такі момант, але гэта не азначае, што гэтыя людзі не ведаюць польскай. Калі мы зараз з тобой размаўляем паміж сабой па-беларуску, але з польскай у нас усё добра. Па меншай меры у цябе, давай так. Я яшчэ толькі вучуся. Але прынамсі вучышся і прагрэсіруеш у гэтым пытанні дакладна. З валоданнем польскай мовы ўсё не так дрэнна. Агулам больш за палову беларусаў дэкларуюць, што ў іх вельмі добрае валоданне польскай мовы. Канечне, трэба памятаць, што гэта дэкларацыя. Ніхто іх не правярае. Тут варта яшчэ пазначыць адну рэч, што сярод беларусаў агулам вялікі адсотак людзей, якія маюць польскія карані. Карта паляка. Так, маюць карту паляка, маюць сталы побыт па каранях, ці ўжо маюць грамадзянства, напрыклад, як я. Так, ось. І вядома, што сярод гэтай групы людзей валоданне польскай мовы будзе дакладна на добрым узроўні. Бо прайсці сумоўе нават на там карту пабыта ці там паляка, ўсё ж такі на польскай мове, і адразу бачыць, ці ты можаш увогуле размаўляць ці не. Дарэчы, на што варта звярнуць увагу, даволі нізкі ўзровень валодання польскай мовы сярод айцішнікаў. Вось, таму, сябры, вучыце польскую мову, вось, каб у нейкі момант не прачнуцца з рукой у начным гаршку, як кажуць па-польску. Вось, ёсць такі выраз. Так, будучи з рынком в ноцніку. То бок, гэта калі ўжо позна. Нешта рабіць. Вось, калі вы пададзіце дакументы, напрыклад, на чарговую карту пабыту, а злы ўрад, карыстаючыся зменай міграцыйнай стратэгіі, скажа вам пайсці і здаць экзамен на валоданне польскай мовы, а вы яе не ведаеце. Таму так. Давай не пужаць людзей, што пакуль такога закона няма, але польскую мову трэба вучыць. Большасць нашых гледачоў гэта беларусы і беларускі. І гэтым разам наша падарожніцкая рубрыка, якую мы ствараем разам з нашымі сябрамі аўташколай Деніс Драйв, будзе скіраваная да ўсіх, хто сумуе па радзіме. Мы едзем у Хайнуўку. Найбольш беларускае месца ва ўсёй Польшчы. На самой справе ехаць туды даволі далёка. З Варшавы прыкладна 2,5, нават 3 гадзіны, гэта 230-260 кіламетраў праз Беласток
І далей. Можна ехаць па-рознаму. Ці праз трасу Е67 і Беласток, ці праз трасу А2. Тут як вам зручней. І калі вы ўжо ездзілі з Варшавы да Хайнуўкі, то можете распавесці ў каментары, як вам больш падабаецца. Насамрэч, горад Хайнуўка і ўвогуле гэты рэгіён вакол гэта тое месца, дзе кожны беларус і кожная беларуска могуць адчуць сябе як дома. Вось чаму? Перадусім, у адным з нашых ужо мінулых выпускаў мы размаўлялі пра аўтахтонную беларускую меншасць. Менавіта ў Хайнуўцы і ў гмінах вакол яе у некаторых месцах даходзіць нават да 70% беларусаў. Там можна пабачыць вось тыя дарожныя знакі, так, дзе польская мова дублюецца беларускай. Акрамя таго, падарожжа на аўто праз гэтыя прыгожыя вёсачкі з драўлянымі домікамі, цэрквы, таксама вельмі часта драўляныя, яны сапраўды могуць вельмі моцна нагадваць нашу родную Беларусь. А калі ў вас няма правоў ці ёсць ахота палепшыць свае скілы з стырном, то запрашаем да нашых сяброў аўтошколу Дэніс Драйв. У ёй можна вучыцца ў Варшаве і ва Ўроцлаве, і ўсе неабходныя спасылкі, каб запісацца ў аўтошколу, будуць пад гэтым відэа. А калі вы ўжо навучыцеся вадзіць машыну, ці, магчыма, ўжо ўмееце, але падцягнеце свае скілы ў аўташколе і даедзеце да Хайнуўкі, то абавязкова наведайце музей беларускай гісторыі, які дзейнічае ўжо амаль што 25 гадоў. І асабліва вартая ўвагі вельмі прыгожая царква Святой Троіцы. Абавязкова туды зайдзіце. Давай зноў пра ежу. Бо я... Наша любімая рубрика. Да. Я пераглядзеў, мне падаецца, вельмі шмат ужо відосаў польскіх блогераў, якія едзяць вось на Падляшшы, вось Хайнуўка і нейкія месцы. Мы таксама там павінны некалі паехаць. Да, мы таксама намагаемся туды спланаваць паездку, але... Нам патрэбны вадзіцель. Куды там ісці? Прабачце. Куды там ісці? Не, ну, насамрэч, просто адкрываеце Google Maps і шукаеце нешта з менавіта лакальнай кухняй. Падляшская кухня, дранікі, бабка. Вельмі смачна, вельмі добра, таму абавязкова скаштуйце. Па шчырасці, я б сам пайшоў вучыцца на правы ў Дэніс Драйв толькі дзеля таго, каб паехаць ужо ў гэтую Хайнуўку і паесці мясцовай ежы. Пойдзем разам. Вяртаемся з нашага віртуальнага падарожжа да нашай тэмы выпуска. Калі ты жывеш у нейкай краіне, калі ты мігрант і прыехаў у гэтую краіну, калі ласка, шануй гэтую краіну, інтэгруйся ў гэта грамадства. Это не азначае, што ты павінен асімілявацца. Я ніколі не буду лічыць сябе палякам. Я быў, есць і буду беларусам. Польскім грамадзянінам, але беларусам. Але варта паказаць просто нават мясцовым людзям, карэнным жыхарам, што мы тут прыехалі не дзеля таго, каб вам перашкаджаць, так, а дзеля таго, каб быць часткай вас. Вось, усё. І мова гэта адзін з галоўных фактараў. А калі мы паглядзім на сітуацыю з валоданнем мовай сярод украінцаў, то яна горшая крыху. Ось, я бы не сказаў, што вельмі шмат, але там, ну, розніца там нават больш, чым некалькі адсоткаў. Так. Чаму так адбываецца? Ну, тут, скажем так, ёсць адзін фактар, на які варта звярнуць увагу, пра які варта памятаць. Сярод беларусам агулам большы адсотак людзей, якія дэкларуюць, што яны хочуць тут застацца. Сярод украінцаў гэта адсотак менш. Ну, бо ўсё ж такі сярод украінцаў вялікая колькасць людзей гэта не мігранты, а бежанцы. І прынамсі нейкая, я так ставлю, што даволі значная частка з іх вернецца домой, калі вайна скончыцца. А сярод беларусаў веры ў вяртанне значна менш. І таму людзі ўжо проста інтэгруюцца па поўнай, скажем так. Я так разумею, што калі казаць пра бежанак, якія прыехалі пасля пачатку вайны, то гэта жанчыны, яны займаюцца дзецьмі, ім трэба зарабляць грошы, і проста яшчэ вучыць мову і проста неяк жыць жыццё складана. Часам не хапае проста часу, так, мне гэта вельмі знаёма, але ёсць яшчэ адна рэч. Тут, скажем так, можа быць таксама корань незадаволенасці сярод палякаў. Гэта тое, што украінцы менш ахвотна інтэгруюцца ў грамадства. Але пра гэта мы яшчэ паразмаўляем у нашым наступным выпуску. Да нічога сабе. Байцем прагляды. Слухай, але хочу тебе ўсё ж таки падапытваць яшчэ сёння. Ты як Рымановскі, які прыціснуў Караля Наўроцкага падчас інтэрв'ю. Жыкі. Ну вось гэта нежаданне інтэгравацыі, яно ж таксама не праз тое, што вось украінцы такія дрэнныя. Ну не. Гэта праз тое, што
Рілі людзі думаюць, што жывуць з мыслямі аб вяртанні дамоў. Так, частка людзей жыве з думкамі пра тое, што вернуцца да хаты. Ну, частка трэба, значыць, вяртаецца сапраўды. Частка і вяртаецца, ці пераязджаюць у іншыя краіны, дарэчы. Даволі вялікі адсотак сярод украінцаў дэкларуе, што паедзе недзе далей. Вось, і што Польшча ім не до канца падабаецца. Але факт ці фактам такая з'ява ёсць. Ось, і такая з'ява, ну, на жаль, дзейнічае на разагрэў ксенафабічных поглядаў сярод пэўнай колькасці польскага грамадства. Усё ж такі няма такога, ну, вось, па меншай меры у дадзеных, што украінцы зарабляюць нейкія шалёныя грошы на вось гэтых сацыяльных быццам бы пасобіях. Так, калі мы зазірнем у гэты рапарт, мы нават тут выведзем графік, ось, то вельмі добра бачна, што сацыяльныя пасобія сярод менавіта украінцаў, так, складаюць 11% доходу у выпадку з бежанцамі і 6% доходу у выпадку з мігрантамі, якія прыехалі тут да вайны яшчэ. Ось, то бок гэта, ну, насамрэч невялікі адсотак. І гэта абсалютна не так, што украінцы масава сядзяць на пасобіях і цягнуць сацыял з польскага бюджэту. Ось, лічбы ад Нацбанку. Пры гэтым Нацбанкам кіруе менавіта стаўленік Ярослава Качынскага, Грапінскі. Так, то бок нельга сказаць, што тут нейкая левацкая прапаганда, прабачце, гэта сухія проста дадзеныя, якія зроблены экспертамі. Ну, яшчэ апошняе аб гэтай тэме я чытаў артыкул у газеце «Выборчай». Там была калонка вось пра 800+, што гэта проста ірацыянальная штука, якую выкарыстоўваюць у прапагандзе, проста каб нарабіць вось гэтых палітычных балаў. І вось кажуць пра то, што адбываецца, як это, немецкізацыя Польшчы, што тыпу мігранты сюды прыязджаюць, каб сядзець проста на пасобі сацыяльных і нічога не рабіць. Ну ж гэта ж проста немагчыма. Ну, ведаеш, пэўная лічба дакладна так робіць. Пэўная група людзей, але гэта маргінас, гэта невялікая частка людзей, гэта не десяткі адсоткаў, гэта добра, калі парачка адсоткаў будзе. Вось, менавіта такіх людзей, услыя людзі ёсць паўсюль. Ну, зразумела, але ж гэта не матыў, каб іншым рабіць горш. З даследаванняў выйшла, што ёсць антыукраінскія настроі, і, на жаль, усе бакі палітычнай сцэны, но акрамя што левых, рынуліся выкарыстоўваць гэтую тэму ў палітычнай барацьбе. Усё ж такі, ось у нас запытвалі ў каментарах, што Рафал Часкоўскі кааліцыя ўсё ж такі будзе падтрымліваць нейкія дзеянні на падтрымку Украіны як дзяржавы пасля ўварвання Расіі. Што ПіС? Ці няма такога, што Карл Навроцкі прыйдзе да ўлады і ўсю дапамогу Польшчы Украіне скасуюць? Ну, я ўпэўнены, што так не будзе. Ось, усё ж такі дапамога перадусім вайсковая, вось, з Польшчы, я ўпэўнены, будзе ісці, бо гэта проста ляжыць у польскім нацыянальным інтарэсе. Вось, і, ведаеш, падчас перадвыбарчай кампаніі можна гуляць на эмоцыях, вось, а калі справа пераходзіць да кіравання краінай і геапалітычных нейкіх там мэтаў, ось, то пачынаецца рэал-палітик. Так? Ось, і тут я ўпэўнены, што гэта падтрымка, наколькі Польшча можа сабе дазволіць, канешне, там пэўныя рэчы, яна будзе ісці увесь час, пакуль трывае гэтая ганебная вайна. Давай яшчэ некалькі фактаў, якія цябе здзівілі з гэтых рапартаў. Ну, напрыклад, вельмі цікавы графік, калі гаворка пра рапарт менавіта пра мігрантаў з Украіны, тычыцца людзей больш сталага ўзросту, то бок 60+. Вось, ну, пенсіянеры, можна інакш сказаць, у асноўнай сваёй масе. Нават сярод гэтых людзей прафесійная актыўнасць вельмі высокая. Калі гаворка ідзе пра даход штомесячна гэтых людзей, толькі 19% даходу складаюць некая польская дапамога фінансавая, так, ці там свядчэнне спалучнае, як это кажуць, сацыяльныя выплаты. 21% складаюць грошы з Украіны, то бок там родныя дапамагаюць, перасылаюць і свае грошы, так? І ажно 60% гэта заработная плата. То бок нават украінскія пенсіянеры, яны працуюць, яны прафесійна актыўныя. Плюс заўсёды ёсць яшчэ одно пытанне адносна прафесійнай актыўнасці людзей. Польшча патрабуе вось гэты больш за 1 мільён, як я там казаў, працоўных рук.
Шмат хто з палякаў хоча пайсці на гэтае месцы, ёсць нейкая чарга. Мне здаецца, што не. Вось. Прыкладна тое самае, дарэчы, і з палякамі ў іншых краінах Еўропы, але пра гэта будзе ў нашым наступным выпуску. Просто што не выпуск, то сплошныя тызеры. Слухай, я вось хацеў пра гэту кантраверсіўную штуку і сказаць, што з аднаго боку людзі, якія не любяць мігрантаў, кажуць, што яны забіраюць іх працоўныя месцы. З іншага боку, яны ж кажуць, што мігранты сядзяць на пасобіях і не працуюць. Папулізм ён не пра логіку. Вось. Папулізм ён пра гульню на эмоцыях. Таму там вельмі часта лагічна вельмі не клеіцца вось увогуле пшекас. Я не ведаю, як па-беларуску сказаць, пабачыце. Ось. Апалячыўся зусім. Таму, скажем так, марна шукаць там нейкага такога тлумачэння, якое вось будзе, ведаеш, цэльным і будзе тлумачыць ад пачатку да канца. Не, гэта вось урыўкі нейкай такой інфармацыі, часта фэйкавай, не заўсёды праўдзівай, часам праўдзівай таксама. Вось. І гэта ўсё перамешваецца вось у такі таксічны коктейль, так, які проста атручвае грамадства. Што для мяне асабіста было б цікава, гэта даведацца, колькі з беларускіх мігрантаў і украінскіх мігрантаў валодаюць ужо польскімі пашпартамі і могуць галасаваць. Наколькі я разумею, такіх дадзеных не было. Чаму? Былі? Ёсць. Калі гаворка пра беларусаў, то такія дадзеныя ёсць. Я вось маю перад сваімі вачыма графік, дзе паказаная структура сярод беларускіх мігрантаў. Колькі з іх маюць карту паляка, грамадзянства ці не маюць гэтых дакументаў. Згодна з дадзенымі, сухімі дадзенымі ад Нацбанка, 76% не маюць карты паляка ці грамадзянства. 18% маюць карту паляка. І 6% ўжо маюць грамадзянства. То бок патэнцыйна хутка это будзе 24 ўжо адсоткі, ну тыпу грамадзянства плюс карта паляка. Тыя людзі, якія валодаюць картай паляка, у даволі кароткай перспектыве, калі захочуць, канешне, могуць атрымаць грамадзянства. То бок цягам некалькіх гадоў агулам ад сярэдняй групы беларусаў, я так магу падазраваць, што нават 1/3 ўжо будзе мець польскае грамадзянства. Гэта, дзесяткі тысяч людзей, насамрэч. Гэта цікава, таму што гэта ж таксама электаральная сіла, і за іх галасы трэба будзе змагацца, а ёсць усе украінцы. Таму ты думаеш, што мне трэба выдвигаць сваю кандыдатуру на наступных выбарах? Па-першае, гэта. А па-другое, што цікава, як з гэтым будзе працаваць Польшча. Я б так сказаў. І ці будзе неяк асабліва працаваць? Ведаеш, калі палярызацыя і падзел польскага грамадства будзе прыкладна такі ж, як і цяпер, то бок 50-50, так? Прыкладна. Ваханні вельмі невялікія, там, плюс-мінус 2%. Ось. То, напрыклад, калі паўстане група, якая складаецца, напрыклад, з 200 тысяч былых мігрантаў, натуралізаваных грамадзян, то гэта будзе складаць прыкладна 1% падчас выбараў галасавання, нават крыху больш. 1,5%. З цягам это можа вырасці до 2%. То бок, прынамсі, з меркаваннем гэтых людзей трэба будзе лічыцца, і трэба будзе думаць, што ты кажаш, каб гэтых людзей прынамсі не абразіць, не скрыўдзіць. Так, увогуле крыўдзіць людзей дрэнна, для палітыкаў гэта ім трэба навучыцца, але яны проста робяць выгляд, што гэтага не ведаюць. Так? Гэта ў перспектыве, гэтая частка грамадства польскага, іншаземнага паходжання, будзе не тое, каб вырашальнай, бо не, вырашальнай не будзе, і не бачна, каб некалі сталася вырашальнай, але прынамсі будзе мець нейкую палітычную вагу. Але палякі самі праз гэта прайшлі ў іншых краінах Еўропы і ЗША, напрыклад, дзе Палонія, гэта таксама падчас шматлікіх выбараў, магчыма, не ва ўсіх краінах і не ва ўсіх рэгіёнах, але мае вагу і да яе прыслухоўваюцца. Гэта натуральны працэс. Добра, нас глядзіць шмат мігрантаў, мігрантак і з Беларусі, і з Украіны, таму вельмі будзе цікава, што вы напішыце ў каментарах, дзяліцеся сваім досведам па ўсіх пытаннях, якія мы тут абмяркоўвалі, і, зразумела, падпісвайцеся на нас, стаўце падабайкі, рэкамендуйце нас сябрам і сяброўкам. І, калі ласка, не забывайце, што наш падкаст існуе толькі дзякуючы вашай падтрымцы. Таму карыстайцеся сервісам Buy Me a Coffee ці Patreonам, падтрымлівайце нас, данаціце і да сустрэчы ў наступным выпуску. Дзякую.